Ідэальныя рэцэпты дранікаў больш за 500 кілаграмаў бульбы, прыгатаванне беларускіх бургераў, а яшчэ шмат конкурсаў, спаборніцтваў і аўтэнтычная музыка. У Магілёве прайшоў дранік-фэст. Каманды гатавалі для магілёўчан і гасцей самую беларускую страву – дранікі і раздавалі іх бясплатна. Пачаставацца і адпачыць прыйшлі каля 10 тысяч чалавек. Па меркаванні арганізатараў, гэта значыць, што фестываль з нацыянальным каларытам спраўдзіўся. Весело. В этом году для детей больше подготовили, чем в прошлый раз. Есть где и спортивные площадки, и больше торговли появилось. Детям нравится. Уже 3 часа здесь находимся, пока вот все довольны. С сыном первый раз посетили, очень хотелось. В том году хотелось посетить, а не получилось. Ну, не проводили, а в этом году удалось. И, ну, пока все нравится сыну, интересно.